Прадстаўляем вашай увазе праект 6-га школьнага дня «Зялёныя маршруты маладзечаншчыны» і яго аўтара, настаўніка геаграфіі Мяцельскага Юрыя Михайловича. Педагагічны стаж Юрыя Михайловича 4 дзесяткі гадоў. З 2000-га ён выкладае ў Палачанскай сярэдняй школе. Краязнаўства і экалогія ўжо шмат гадоў у ліку галоўных інтарэсаў Юрыя Мяцельскага. Сваім захапленнем і назапашанымі ведамі настаўнік геаграфіі ахвотна дзеліцца з вучнямі. У нас организованный заняток по интересам, который называется «Пошук краязнаўчай накіраванасці», і мы займаемся на працягу гэтых усіх, можна сказаць, гадоў, колькі я ў той школе, займаемся нашим краязнаўствам. Геаграфічнае краязнаўства, гістарычнае краязнаўства, літаратурнае. Вырашылі зрабіць віртуальныя экскурсіі з аўдыягідам, тому што не кожны можа прайсці наш маршрут самастойна. Ёсць людзі, якія, як я ўжо сказаў, з фізічнымі асаблівасцямі, не могуць зайти на наш сайт, выбраць гэтую кропку. Так і называецца у нас сайт Палачаны Сіці. На ім ёсць старонка «Зялёныя маршруты маладзечаншчыны». Навучэнцы пад кіраўніцтвам педагога сабралі інфармацыю пра аб'екты раёна, якія маюць турыстычны патэнцыял і якія будуць цікавыя як для жыхароў раёна, так і для гасцей краіны. Створаны электронны краязнаўчы рэсурс, а таксама аўдыёгід «Зялёныя маршруты маладзечаншчыны». Кожны жадаючы можа праслухаць яго онлайн або загрузіць на телефон. Агучвалі праект самі удзельнікі. Честно, вообще не волновалась. Потому что как-то, я знала про объект, и я понимала, о чем я рассказываю, мне было очень легко об этом рассказать. У маршрут уключена 26 славутасцяў. Праца будзе працягвацца. Сярод іх, напрыклад, гідралагічны помнік прыроды мясцовага значэння Крыніца Богдановича, размешчаны ў вёсцы Ракуцёўшчына, Крыніца Улешна, а таксама 25-метровы вяз, помнік прыроды ў вёсцы Талуі. Гэта дрэва лічаць адным з самых старых у краіне. Шведская гара, ландшафтны заказнік Бортнікі, водна-балотны заказнік Чысць. Пра ўсе гэтыя аб'екты можна даведацца дзякуючы аўдыёгіду, а пры магчымасці наведаць. Як паказвае практыка, аб гэтых месцах ведаюць далёка не ўсе маладзечанцы, не кажучы ўжо пра жыхароў іншых рэгіёнаў. Цяпер ёсць магчымасць папоўніць скарбонку сваіх ведаў. А для настаўніка самая вялікая ўзнагарода бачыць зацікаўленасць дзяцей. Да, у іх ёсць цікавасць, у іх ёсць агонь у вачах. Гэты маршрут яшчэ не абкатаны. Я ім сказаў, што вясной, будзе цёпла, мы абавязкова праедзем усе гэтыя кропкі на веласіпедах. Кругавая працягласць маршрута па кругу 170 кіламетраў з наведваннем усіх аб'ектаў. Там можна взяць палаткі і з некалькімі начлегамі, каб было дзецям цікава, каб было потом, як падзяліцца ім уражаннямі, гэта зрабіць. Настаўніку геаграфіі Юрыю Мяцельскаму актыўна дапамагаюць школьнікі. Гэта вучні 7 і 9 класаў. Самая малодшая удзельніца праекта – пяцікласніца. Я участвовала в проекте, потому что я люблю природу, и мне вельми нравится кветки, лілеі кучераватыя, вяз, крынічка, і музей Янкі Купалы. Я люблю вельми такія старажытныя рэчы, глядзець іх і іх вывучаць. Праект «Зялёныя маршруты маладзечаншчыны» высока ацаніла Міністэрства адукацыі. На 7-м рэспубліканскім конкурсе на лепшы праект па арганізацыі 6-га школьнага дня работа, якую прадставіла Палачанская сярэдняя школа, прызнана пераможцам. Пасля перамогі ў абласным этапе конкурса праектаў 6-га школьнага дня мы даведаліся, што наш праект будзе удзельнічаць у рэспубліканскім конкурсе праектаў 6-га школьнага дня. Уражанняў было вельмі шмат. Кожны з удзельнікаў і настаўнік верыў і марыў, што перамога будзе за намі. Праект прадстаўлены і яшчэ на адным конкурсе «100 ідэй для Беларусі», які праходзіць па ініцыятыве Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі. Удзельнікі праекта аўдыёгідам не абмежаваліся. Усе ахвочыя таксама могуць згуляць у віртуальную гульню і праверыць, наколькі добра ведаюць славутасці маладзечаншчыны. Пасля праходжання ўсіх аб'ектаў мы прапануем пагуляць экскурсантам у інтэрактыўную гульню «Кола фартуны». Націскаем на стрэлку, націскаем на цифру, якая выпала. Як называецца гэты біялагічны заказнік і дзе ён знаходзіцца? Гэта сасна Веймутова.
Турыстычны патэнцыял у Маладзечанскага раёна ёсць, упэўнены і настаўнік, і школьнікі. Важна, каб пра прыгажосць краю маглі даведацца як мага больш людзей. Варта больш актыўна развіваць вытворчасць і продаж сувенірнай прадукцыі, а галоўнае берагчы тое, што стварыла прырода. У аўдыёгідзе, напрыклад, ёсць інфармацыя і аб рэдкіх раслінах, якія растуць на тэрыторыі раёна і знаходзяцца пад абаронай дзяржавы. Што таксама важна, зацікаўленасць і актыўная праца неабыякавых людзей, якія любяць свой край, сваю гісторыю і культуру і гатовы дзяліцца сваімі ведамі. Вольга Трубач, Алексей Андрыеўскі, МКТБ.